Здаецца, той дом стаяў на ўскрайні месца. На вуліцы з цёплага пылу і плотаў драўляных, пад грушай вялікай, якая ўжо не радзіла, затое давала шмат ценю ў летнюю спёку. Здаецца, той дом быў пабелены некалі. В акне ля дому быў кветнік, а ў ім незачоныя кветкі. На тле белых сценаў найлепей глядзеліся мальвы. Навогуле мальвы заўсёды глядзяцца няблага. Здаецца, той дом меў блакітна-зялёныя дзверы. Яго гаспадар з гаспадыняй былі ўжо вельмі старыя. Яны гаварылі пра смерць і пра кветкі. У доме была цішыня і паўцемра. Здаецца, у доме былі мы не болей за колькі хвілін, але калі выйшлі адтуль, то было ўжо цёмна. У цемры быў прывідны водар лілеяў і мяты. Паблізу ў ваду гучна падала кропля. Пазней мы дарэмна чакалі апошні аўтобус. На вуліцы з цёплага пылу і плотаў драўляных. Хацелі паліць, але ў нас не было запальнічкі. Хацелі вярнуцца ў дом, але нам не ставала нахабства.